Добрый дзень, шановне гаспадарства! Мы працягваем цикл відэаролікаў «Кухня з гісторый». Сёння мы вам раскажам пра традыцыйную беларускую страву комы. Або камы, Яшчэ гэтую страву называлі камакі, камякі. таўчонка, таўканіца, картаплянка. Варта адзначыць, што бульбяныя стравы заўсёды займалі і займаюць вельмі трывалае месца ў беларускай народнай кухні. Бульба з намі ідзе вякамі, бульба тоўчаная, цалкамі, бульба параная, бульба вараная і нішчымная, і засквараная. Назва камы паходзіць ад старадаўняга веснавога свята камаедзіц. Спраўлялася яно ў пачатку вясны, калі заканчвалася спячка мядзведзя. На камаедзіцу гатавалі камы, адсюль і назва. Таксама гатавалі сушаны рэпнік, аўсяны кісель, якія былі любімай ежай мядзведзя і абрадаваны стравамі святочнага абеду. Камы рабілі з гароху, бабоў, бульбы, а часам змешвалі ўсё разам. У канцы 19 стагоддзя камы гатаваліся пераважна ў посныя дні, бралі з сабою дарогу і выкарыстоўвалі як перакус. Смаката! Самы просты варыянт – гэта прыгатаванне камоў у форме пірага. Для гэтага мы павінны патаўчы адвараную бульбу, дробна парэзаць і абсмажыць грудзінку ці салёнае сала, дадаць цыбулю і зеляніну. Усё добра перамяшаць. На патэльні сфарміраваць пірог, ком і адправіць яго ў печ, запякаць па залацістай скарыначкі. Падавалі такі ком з кіслым малаком ці квашанай капустай. Такі пірог смачны як у гарачым, так і ў халодным выглядзе. У Мсціслаўскім раёне выкарыстоўвалі другі варыянт прыгатавання. Патоўчанай бульбы рабілі шарыкі велічынёй з кулак, абсмажвалі іх на тлушчы, а затым выкладалі на патэльню, адсушвалі ў печы для атрымання апетытнай скарыначкі. А калі камы начынялі кавалачкамі свінога сала, іх называлі камы з вераб'ямі. У Бялыніцкім, Клічаўскім і Быхаўскім раёнах камы гатавалі так. Бульбу, бабы ці гарох таўклі на кашу, запраўлялі салам, а часам качалі ў галушкі і елі з саладухай. Падавалі з малаком, гуркамі ці квашанай капустай. На сайце Магілёўскай абласной бібліятэкі у краязнаўчай базе даных «Астранамічны турызм» ёсць рэцэпты ўсіх варыянтаў камоў. Вы зможаце іх прыгатаваць і атрымаць сапраўдную асалоду ад гэтага пачастунку. Беларуская нацыянальная кухня – гэта спадчына, якую нам пакінулі нашы продкі. Яна складалася на працягу шматлікіх вякоў, і нам неабходна яе захаваць і данесці да будучых пакаленняў. Заставайцеся з намі! Гатуйце разам з намі і ніколі не забывайце роднае сваё. Да новых сустрэч!